Серада 18 верасня, эфир працягвае Белсадзум, з вами Вітал Ціўчык і сёння ў выданні. Рэаліі лукашысцкай турмы. БТ показала, як цяпер выглядае Юрый Зянковіч. Беспілотнікі атакуюць Расею, змяншэнне магчымасцяў краіны-агрэсаркі. Бомбы ў кішэнях, другі дзень запар, як выбухнулі пейджеры баевікоў Хізбулы і чаго чакаць на Блізкім усходзе. Прапагандысты анансавалі новыя відэа з удзелам палітвязня Юрыя Зянковіча. На дзяржаўным тэлебачанні юрыст пацвярджае версію абвінавачвання пра тое, што нібыта разам з саўдзельнікамі рыхтаваў напад на Лукашэнку. Увагу на сябе звяртае і стан Юрыя Зянковіча. Вось як юрыст выглядае пасля 3,5 гадоў зняволення. Тым часам Вольга Гарбунова, якая займалася ў аб'яднаным пераходным кабінеце найперш пытаннямі палітвязняў і іхных сем'яў, у інтэрв'ю Радыё Свабода патлумачыла прычыну сваёй адстаўкі. Яна заявіла, што лічыць патрэбным сканцэнтраваць сваю дзейнасць і сілы там, дзе будзе канструктыўнасць і рух наперад, а не, цытата, спробы неяк змагацца за ўмоўную ўладу, кантроль, пазіцыю, пасады. Таксама Вольга Гарбунова лічыць, што лукашэнкаўцы хочуць перагарнуць старонку і ў гэтым яны не крывадушнічаюць. А з намі на сувязі Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Спадар Андрэй, вітаю вас. Добрый дзень. Пабачылі мы гэтыя кадры з Юрасём Зянковічам. Гэтыя кадры таксама параўнання, як ён выглядаў да лукашысцкай турмы і што з ім зрабілі гэтыя засценкі за 3,5 гады. Як увогуле гэта можна пракаментаваць? Я бачу, што чалавек атрымаў вялікае ўздзеянне на ягонае здароўе. Яўна, што такога кшталту ўздзеяння не пройдзе бесследна. І па той практыцы, якая ў нас ёсць, мы бачым, што людзі выходзяць з лукашысцкіх засценкаў выснажаныя і з вельмі моцна папсаваным здароўем, як фізычным, так і ментальным. Я думаю, што тут можа быць параўнанне, можа быць, яно не надта карэктнае і слушнае з боку пункту гледжання нашых украінскіх калегаў, але шмат хто параўноўвае людзей, якія выходзяць з лукашысцкага палону, з тымі байцамі, якія вяртаюцца ў Украіну з расійскіх турмаў. Што насамрэч не дзіўна, бо сістэма пенітэнцыярная, так званая, што расійская, што беларуская, гэта выхадцы з савецкай пенітэнцыярнай сістэмы, якая перад сабой ставіла задачу першую — гэта зламаць чалавека, растаптаць ягоную годнасць, ягонае пачуццё уласнага самога сябе. І ў прынцыпе мы бачым гэта і па прыкладу Юрася. За мной такой невялікай розніцай можа быць фармальны ў выпадку лукашыстаў, што калі мы кажам пра менавіта палон, расійскі палон, то ўсё ж такі гэта парушэнне ўсіх канвенцыяў і гэтак далей, але гэта маўляў, ворагі на фронце, а тут тэарэтычна грамадзяне Рэспублікі Беларусь, якія утрымліваюць грамадзяне на Беларусі ў зняволенні. На вашу думку, увогуле, навошта рэжым цяпер вырашыў зноў выцягнуць гэтую справу аб замаху на Лукашэнку з 21-го года? Да чаго гэта ўсё? Мы бачым, што ёсць абсалютна паслядоўная і асноўная лінія лукашысцкай партыі, калі можна так сказаць, гэта прыгнятанне і знішчэнне любога іншадумства ў Беларусі. І ў прынцыпе гэта працягваецца, што ніякіх адлігаў, ніякіх там памкненняў да гуманнасці не назіраецца. І калі мы кажам пра некалькі дзясяткаў чалавек альбо нават сотню чалавек, якія былі вызваленыя праз памілаванне, то мы адначасова павінны памятаць пра тыя 1,5 як мінімум тысячы, якія зараз знаходзяцца за сценках, які ў іх станы, як яны сябе пачуваюць, мы бачым па гэтых здымках Юрася Зянковіча. Што значыць канкрэтная крымінальная справа, якая ўзбуджана альбо супраць Змітра Дашкевіча, альбо там яшчэ па нейкіх іншых эпізодах і паводле іншых людзей, это значыць толькі тое, што сістэма рэпрэсіўнага апарата не спыняецца, яна працягвае знішчэнне чалавечых лёсаў. І калі мы кажам пра тое, што кожнае жыццё важнае, так, канешне, кожнае жыццё важнае. І вельмі важна тое, што шмат людзей выходзіць зараз на волю, яны могуць спаць у сваіх ложках, могуць аднаўляць сваё здароўе, але я не думаю, што мы павінны вешаць на адны і тыя ж вагі кошт жыццяў тых людзей, якія зараз сядзяць у турмах, альбо тых, якія сядуць заўтра ў турмы праз гэтыя бясконцыя рэпрэсіі, і кошт жыццяў тых, хто зараз знаходзіцца
на волі праз памілаванне. Так што тут вельмі важна не скаціцца ў нейкі папулізм, нейкія выказванні жадаемага за існае. І калі коротко адказаць на тое, чаму ўлада так робіць, таму што можа, таму што яна можа і хоча кантраляваць беларускае грамадства цалкам, у тым ліку і за мяжой, у тым ліку і думкі людзей, вліваючы ім вушы і ў галовы думкі пра тое, што вось ёсць нейкае памякчэнне, ёсць нейкая адліга, ёсць нейкі шанец на тое, што нейкая там старонка перавернецца. Не перавернецца. Практыка паказвае усе гэтыя гады, усе гэтыя дні, усе гэтыя месяцы, што рэпрэсіўны апарат не спыняецца. Конечно, мы ўсе чакаем вызвалення палітвязняў, мы чакаем, калі людзі, якія не вінаватыя і знаходзяцца за кратамі паводле палітычна сфабрыкаваных справаў, выйдуць на волю. Але разам з тым, вось, што ўвогуле тут можна зрабіць, калі мы не кажам вось, менавіта пра змену рэжыму, калі мы не кажам пра канец рэжыму, што зрабіць, каб усё ж такі рэжым быў вымушаны адпускаць далей палітвязняў і каб, можа быць, таксама быў вымушаны спыняць рэпрэсіі? Калі мы глядзім на гэтую сітуацыю з аналітычнага пункту гледжання, то мы бачым, што 4 гады еўразвяз і ўвогуле заходняя супольнасць працягвае ціск на Лукашэнку, у тым ліку санкцыйны ціск, у тым ліку ціска ў выглядзе ягонага кэнселінга на розных міжнародных фарматах, пачынаючы ад спартовых і скончваючы дыпламатычнымі. І мы бачым, што ёсць гэты факт, ёсць гэтае дзеянне. Ёсць абмежавальныя санкцыі, ёсць абмежавальныя розныя захады. Ёсць дзеянні, якія зараз адбываюцца, гэта вызваленне палізняволеных. Паміж гэтымі двумя відамі дзеянняў можна праводзіць розныя ланцужкі, паралелі і параўноўваць іх паміж собку, але зразумела, што ніхто да канца не ведае, што там адбываецца за зачыненымі дзвярымі на Карла Маркса 38, як прымаецца гэтае рашэнне. Адзінае, што мы можам рабіць, гэта рабіць тое, што рабілі на сённяшні дзень, таму што ёсць высокая верагоднасць таго, што менавіта гэтая практыка, менавіта гэтая тактыка і стратэгія, яна прыносіць свае результаты. Іншай мы не спрабавалі. Я не буду сур'ёзна каментаваць заклікаў калег наконт таго, што вось трэба ісці на нейкія перамовы, трэба больш перамаўляцца, калі ласка, ідзіце і перамаўляйцеся. Можаце нават сесці ў аўтобус і ехаць у Менск і перамаўляцца там асабіста. Я пагляджу на вынікі і паспяховасць гэтых перамоваў. Трэба проста пазбавіцца ілюзій, трэба пазбавіцца нейкіх летуценняў у гэтым пытанні. Зразумела, што мы ўсе хочам, каб сітуацыя змянілася, каб змянілася з найменш траўматычным варыянтам развіцця падзеяў, каб не было крыві, каб не было вайны. Але ці ёсць у нас для гэтага перадпасылкі і ці ёсць у нас для гэтага інструменты? Вось гэта такое адкрытае пытанне, на якое трэба адказаць кожнаму і кожны, хто спрабуе аналізаваць альбо публічна неяк каментаваць гэтую сітуацыю. Напярэдадні ў эфіры нашай праграмы «Белсадзум» палітычны глядальнік Радыё Свабода Юрый Дыркахруст выказаў думку, што нават у сістэме, магчыма, вось ёсць нейкая фракцыя, ёсць нейкія людзі, якія б хацелі, каб ўсё ж такі нешта змянілася, каб умоўна быў нейкі адкат у 2019 год, што нават там разумеюць усю ненармальнасць гэтай сітуацыі, якая ёсць зараз у Беларусі, і што вось, маўляў, ну, такая рэчыснасць. На вашу думку, ці гэта не ёсць нейкай дастатковай перадумовай для таго, каб гэтыя змены ўсё ж такі ў лепшы бок для беларусаў, для беларускага грамадства адбыліся? Прайшло 4 гады гэтага гібриднага грамадзянскага канфлікта, які нельга назваць халодным, таму што ў нас ёсць людзі, якія загінулі на гэтым канфлікце. Гэта не толькі тыя палізняволеныя, якія памерлі ў турмах, гэта яшчэ Андрэй Зельцар, які загінуў у перастрэлцы. Так што, ў прынцыпе, мы бачым тут гібридны фармат канфлікта, які працягваецца. Ясна, што сярод усіх бакоў ёсць людзі, якія б хацелі бы яго пазбегнуць, якія б хацелі б нейкіх перамоваў, нейкіх дамоўленасці, у тым ліку і я. Я чалавек па сваёй натуры заўсёды, які ідзе на нейкія перамовы, калі ёсць для гэтага перадпасылкі, калі ёсць магчымасць пра што перамаўляцца, калі у абодвух бакоў ёсць узаемная цікаўнасць. Я не выключаю, што сярод улады і дзейснай улады дагэтуль ёсць людзі, якія хацелі б ездзіць спакойна ў краіны шэнгенскай зоны, карыстацца там нейкімі магчымасцямі, якія гэта дае, удзельнічаць у розных міжнародных фарматах і быць паўнавартаснымі удзельнікамі міжнароднай супольнасці. Але будзем шчырымі, самыя галоўныя праблемы лукашызму гэта нават не нашы палізняволеныя і не ўнутраны канфлікт.
з пункту гледжання еўразвязу і ўвогуле заходняга свету самая галоўная праблема гэта гібридныя атакі, якія ажыццяўляе лукашысцкі рэжым на межы еўразвяза. Гэта пірацкі захоп паветранага судна Ryanair, які быў здзейснены раней, і гэта саўдзел лукашысцкага рэжыма у агрэсіўнай вайне супраць Украіны. І вось гэтыя тры фактары гэта тое галоўнае, на што будуць глядзець заходнікі ў сваёй нармалізацыі ці не нармалізацыі стасункаў з Лукашэнкам. Лукашенко павінны выйсці з хаўруса з Расіі, што для яго на сённяшні дзень выглядае абсалютна немагчымым. Павінны перастаць забяспечваць расійскае войска, рыхтаваць расійскіх салдат, даваць ведную інфармацыю расійскаму войску для больш паспяховых атакаў ва ўкраіне. Гэта на сённяшні дзень я бачу невыканальнай задачай. Таму нашыя жаданні альбо нежаданні зменаў чагосьці адкату до 2019-го упіраюцца ў слова з 5 літраў. Вайна. І гэтая вайна, яна працягваецца. І ўдзел Беларусі на ўзроўні лукашысцкага рэжыма ў гэтай вайне, на жаль, таксама працягваецца. І пакуль яна будзе доўжыцца, я не бачу ніякіх вялікіх і шырокіх перспектыў для нармалізацыі сітуацыі ўнутры краіны. Дзякуй вялікі за гэтую размову. А з намі на сувязі быў Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Для чыноўнікаў у Беларусі распрацавалі новы месенджер «Дэпеша». Галоўнай яго перавагай называюць размяшчэнне сервераў на тэрыторыі нашай краіны. Аднак стваральнікі не гарантуюць ні прыватнасці, ні абароны звестак. Ніякіх публічных аўдытаў бяспекі праграма не праходзіла. Стваральнікі месенджеру пішуць, што праграму выпрабавалі ўжо 350 тысяч карыстальнікаў. Іншыя навіны дня ў кароткім аглядзе. У Москве каля офісу Wildberries была чутная страляніна. Кампанія паведаміла, што ў іхны офіс паспрабаваў незаконна трапіць муж уладальніцы кампаніі Уладзіслаў Бакальчук. Сам жа ён распавёў, што нібыта прыехаў у Wildberries на мірныя перамовы, але ахова бізнес-цэнтру адкрыла агонь. Са словаў Бакальчука, у офісе Wildberries меўся адбыцца чарговы раунд перамоваў пра фінансаванне будаўніцтва складоў кампаніі. Расійскія СМІ паведамляюць пра 3 параненых, сярод якіх паліцыянт. Украінскія беспілотнікі імаверна пацэлілі ў велізарны склад боепрыпасаў у Таропцы Цвярской вобласці. Пасля атакі БПЛА пачаўся моцны пажар, ідзе эвакуацыя насельніцтва. У сацыяльных сетках з'явілася відэа выбухаў на месцы пажару. Відаць, гаворка ідзе пра вялікі склад галоўнага ракетна-артылерыйскага ўпраўлення. Там захоўваліся ракеты для сістэмаў «Град», мінамётныя міны і зенітныя ракеты. Паўночная Карэя другі раз за тыдзень запусціла некалькі балістычных ракетаў малой далёкасці. Паводле Пхеньяну, пусканне ракетаў праводзілася дзеля выпрабавання новай 600-міліметровай сістэмы залпавага агню. У кабінеце міністраў Японіі заявілі, што ракеты ўпалі за межамі тэрыторыі краіны і яе эканамічнай зоны. Ніякіх пашкоджанняў караблёў або самалётаў не было. Раней КНДР упершыню паказала выявы цэнтрыфугаў, што вырабляюць паліва для ядравых бомбаў краіны. А лідар Кім Чен Ын наведаў прадпрыемства, на якім узбагачаюць уран. Жыхары Каракасу змаглі пабачыць адначасова 2 рэдкія з'явы. Узыход над венесуэльскай сталіцай суперпоўні і яе частковае зацьменне. На таймлэпсе відаць, як суперпоўня падымаецца ў начным небе, часткова закрытая ценем зямлі. У гэты дзень спадарожнік дасягнуў найбліжэйшага да нашай планеты пункту арбіты, таму ён выглядае незвычайна вялікім. Прынамсі, 11 чальцоў ліванскай групоўкі Хізбула загінулі, каля 3000 атрымалі раненні. Такія вынікі адначасовай дэтанацыі ва ўсім Ліване пейджераў, што выкарыстоўваліся чальцамі Хізбулы. Паводле Reuters, выбухоўку ў прылады заклала ізраільскае агенцтва Масад. Медыі паведамляюць, сродкі сувязі ў Ліване працягваюць выбухаць другі дзень запар. Паводле інфармацыйных агенцтваў, ізраільская спецслужба нібыта атрымала доступ да вырабу пейджераў, якія Хізбула замовіла ў тайваньскага вытворцы. Прылады былі вырабленыя ў Угоршчыне. Яны могуць прымаць і паказваць тэкставыя паведамленні, але не могуць здзяйсняць тэлефонных званкоў. Байцы Хізбулы нібыта выкарыстоўваюць да сувязі пейджеры, каб пазбегчы адсочвання лакацыі. Паводле адной версіі, у кожную з прыладаў быў закладзены невялікі зарад, які выбухнуў, калі на пейджер прыйшоў адмысловы код. У параненых былі пашкоджанні рознай ступені цяжкасці, адсутнічалі пальцы, былі раны на сцягне, дзе меркавана насіліся пейджеры. У Бейруце паранены амбасадар Ірану, імаверна, ён страціў вока. Хізбула расследуе прычыны выбухаў, ускладае адказнасць на Ізраіль і абяцае адпомсціць. Ізраільскі бок сваёй датычнасці да выбухаў пакуль не каментаваў.
Спадарства. А з намі на сувязі Ігор Семівалос, директор Центру блізкоусходніх даследаванняў ва ўкраіне. Спадар Ігор, вітаю вас. Добрый день, вітаю вас. Калі вось мы кажам пра гэтую аперацыю, ну розныя лічбы называюцца пацярпелых, ёсць нават лічба 1800 асобаў, у якіх узарваліся, выбухнулі гэтыя пейджеры. Як можна гэта ацаніць? Гэта сапраўды вельмі такая бліскучая акцыя Ізраілю. Да, несомненно, если мы говорим о успехе израильских спецслужб, то это, конечно, беспрецедентная операция, которая говорит о том, что представитель израильской спецслужбы, собственно, вероятно, это проводил Моссад или военная разведка. Здесь вот как бы можно еще дискутировать на этот счет. Но то, что у них есть фантазия, есть возможности и такие серьезные возможности реализовывать такие вот операции. Звяртаю увагу таксама такі тэхнічны момант, калі кажам пра гэтыя пейджеры, многія людзі ўжо нават пачынаюць забываць, што гэта такое. Нават у медыях бачу такія кароткія тлумачалкі, што вось пейджер гэта абсталяванне, куды прыходзяць паведамлення і гэтак далей. Чаму ўвогуле, на вашу думку, баевікі Хізбаллы карысталіся менавіта пейджерамі? Ну, я могу предположить, потому что, в общем, понимаете, пейджеры времен 90-х годов и пейджеры нынешнего поколения, они все-таки разные, но это замкнутая система, то есть, которая позволяет передавать сообщения, вероятно, в зашифрованном виде, не выходя, скажем, в пространство, в котором это можно запеленговать и каким-то образом дешифровать и, собственно, получить информацию. Да? То есть я предполагаю, что основная задача пейджеров, конечно, это координация действий Хизбаллы. И почему именно, собственно, пейджер? Почему они перешли на пейджеры? Потому что, собственно, с помощью мобильных телефонов они уже не могли пользоваться, потому что это все активно перехватывалось израильскими спецслужбами и радиотехнической разведкой. Яшчэ адзін вельмі цікавы момант – гэта тое, што ў выніку вось такой аперацыі быў паранены не толькі вось баявік Хізбаллы, але быў паранены амбасадар Ірану у Ліване. Нават паводле некаторых паведамленняў яго было выбітае вока. Падаецца, што гэта такая абсалютна адкрытая дэманстрацыя такой сувязі Хізбаллы з Іранам. Ну, тут не нужно делать никакой такой. Для того, чтобы связать Хизбаллу с Ираном, совершенно не нужно ранить посла Ирана в Ливане. Эта связь очевидная, она как бы секрет Полишинеля. И, собственно, чтобы ее создать, и повторюсь, не нужно взрывать иранского посла и с помощью пейджера. То есть это скорее уже как бы побочные последствия, да, то есть это как бы эта операция. Вот здесь в этом плане у меня как бы больше вопрос интересует, что же, собственно, это было, потому что сейчас активно распространяется информация о том, что там была заложена взрывчатка в эти пейджеры. Вот. И вот вы упомянули уже иранского посла, и можно себе предположить, что любые технические средства, которыми пользуется посол или там, дипломатическое представительство в любой стране, они очень тщательно проверяются службой безопасности, да, внутренней. Поэтому предположить, что израильтяне положили туда какое-то там сколько-то там грамм взрывчатки и, соответственно, смогли осуществить этот теракт с помощью этой взрывчатки, крайне сложно, потому что все равно какая бы ни была взрывчатка, она все равно определяется. И я более чем уверен, что этот пейджер вскрывался, осматривался, проходил определенные исследования. Поэтому версия о том, что все эти пейджеры были начинены взрывчаткой, мне кажется, несколько хромает. И причина, почему сейчас больше все говорят о взрывчатке, заложить такое количество взрывчатки в эту партию пейджеров
ну, соблюсти безопасность и ни одного раза не проколоться, никто не увидел, никто не обратил внимания. Ну, это практически невозможно. Тем более, что эти пейджеры появились не вчера, а появились несколько месяцев тому назад. Поэтому, скорее всего, это был все-таки взлом системы безопасности этих пейджеров и как бы уже внешнее действие на пейджеры с тем, чтобы взорвался аккумулятор. А это вопрос уже как бы вызывает вопросы к фирме, которая выпускала эти пейджеры. И почему сейчас больше говорят о взрывчатке, а не о том, что техническое, то есть возможность технического внешнего воздействия на этот пейджер, при котором он становится оружием. Да? То есть тогда это, собственно, фирма, которая в Таиланде, на Тайване, которая выпускала эти пейджеры, она, собственно, понесет огромные убытки. И вот эта интрига на самом деле сейчас самая интересная, потому что будет ли дальше развитие, потому что понятно, что после этого никто эти пейджеры у них покупать не будет. Прадстаўнік вось гэтай тайваньскай фірмы ўжо заявіў, што, маўляў, гэтая партыя пейджераў была зробленая у Угоршчыне і, маўляў, вось у Будапешце там гэта ўсё рабілі, а яны, маўляў, не маюць да гэтага дачынення. Разам з тым, вось калі так сапраўды падкрэсліць такі тэхнічны момант, ну гэта нейкі абсолютна новы ўзровень. Калі гэта сапраўды не была выбухоўка, то гэта азначае, што вось, ну, абсталяванне можна так дыстанцыйна у кішэні практычна чалавека можна зрабіць так, каб яно выбухнула. Калі ж кажам таксама пра палітычныя рэчы, тое, што адбываецца на Блізкім Усходзе, мы бачым, вось, як Ізраіль, ну альбо калі ўвогуле гаворым пра дзеянні Ізраіля ці нават дзеянні, да якіх Ізраіль не прызнаецца, калі ў Іране быў забіты кіраўнік Хамасу, цяпер вось гэтая акцыя у Ліване. Зноў-такі вось Ізраіль паказвае такую сваю сілу, а з другога боку мы бачым, што вось гэтыя дзяржавы іншыя там ці гэтыя групоўкі, ну, не могуць нанесці такой шкоды Ізраілю. На вашу думку, ці захоўваецца яшчэ небяспека такога вялікага канфлікту, вялікай вайны на Блізкім Усходзе, про якую ўжо кажуць некалькі месяцаў? Да, конечно, неопасность войны сохраняется, и это как бы очевидно. И после вот этой операции израильских спецслужб эта ситуация становится еще более серьезной. В конце концов, израильтяне уже прямым текстом говорят о том, что они готовы к войне. То есть это... Я вообще лично считаю, что это прямая подготовка к войне, потому что это разрушает полностью связь, инфраструктуру, нарушает взаимодействие. Вот такой подобной операции. То есть мне кажется, что после такой операции нужно было сразу начинать военное действие. И это было бы как бы логично. Но, с другой стороны, война в Газе идет уже год, и практически год, и, в общем, конца и края ее не видно. Мы видим сейчас, что хауситы используют сверхзвуковые ракеты, которыми они обстреливают Израиль, и Израиль пока не может их перехватить. И все это говорит о том, что история эта будет иметь продолжение, или, по крайней мере, есть много шансов на того, что это будет продолжение кровавое, скорее всего. И в этом плане мало оптимизма у меня, вот, что в ближайшее время все остановится и будет деэскалация. Вот все переговоры провалились, то есть, объективно говоря, сейчас мяч на стороне Израиля, поэтому вопрос заключается в том, будет ли Израиль атаковать Ливан. И уже по результатам вот этой атаки можно рассчитывать на включение в эту войну Ирана. Не раньше. Вось калі мы кажам таксама пра Іран, аналітыкі кажуць, што ён вось стаіць і за Хізбалой, і таксама за Хамасам, і за хусітамі. Разам з тым, таксама некаторыя людзі азначалі, што, маўляў, Іран не хоча вялікай вайны, бо гэта можа паўплываць на стабільнасць унутры грамадства. Там таксама не ўсе задаволеныя тым рэжымам, які там ёсць. Якая ваша думка на гэты конт? Ці сапраўды так ёсць, што Тэгеран толькі на словах хоча вось так ваяваць, там сцерці, не ведаю, з твару зямлі Ізраіля, так направду, ну, рыторыка рыторыкай, але яны да вялікай вайны не хочуць уступаць. Ну, в Иране есть разные силы. Есть политики и группы, которые приближены к корпусу стражей исламской революции. Они скорее настроены более решительно, более воинственно, и у них
как бы доминируют голоса, которые призывают к войне. Есть умеренные политики, вот Пезешкиан, тот же самый новый президент, который как бы говорит о том, что что если начнется война, то будет нанесен непоправимый ущерб экономике, и ситуация может серьезно измениться, ухудшиться для Ирана. С другой стороны, вот вы упомянули эти все движения, организации, и они существуют, у них есть свои собственные интересы, потому что Хамас, ну, скажем, только очень частично сотрудничает с Ираном. То есть это более сложная конструкция взаимодействия. Хизбалла более, ну, скажем, Хизбалла это в значительной степени продукт деятельности Ирана. Они объединили ряд шиитских группировок на Ближнем Востоке, действующих во времена израильского вторжения 1982 года, и уже создали эту партию Аллаха, то есть Хизбаллу. Но даже в этом плане они как бы то все равно имеют свой собственный интерес. Хуситы как бы начали активно сотрудничать с Ираном уже после 2014 года. Алавиты, ну, сирийцы тоже во времена. И как бы и раньше, но вот наиболее такой активный период, это, конечно, после начала гражданской войны 2012 года, когда иранцы активно взаимодействовали с ними. То есть у иранцев есть ключевой стратегический интерес, их собственный, не интересы шиитов, всех остальных. Им нужно сохранить стратегическую глубину. То есть, чтобы враждебные страны не приближались к его границам. Вот это ключевая задача для Ирана. И для выполнения этой задачи, собственно, направлены все усилия, которые мы видим в течение там, последних 10 лет. И сейчас у них наиболее, ну, вот, может быть, не в этот момент, но, скажем, может быть, год назад у них была наилучшая ситуация с этой точки зрения безопасности. Но сейчас она ухудшается, и поэтому мы видим и попытки Ирана сблизиться с Москвой достаточно интенсивно, хотя здесь тоже есть подводные камни, есть тоже опасения. Значительная часть иранской элиты не хочет сближения с Москвой, потому что это просто отрезает всякую дорогу взаимодействию с Западом, а им Соединенные Штаты Америки нужны и так далее. То есть достаточно многосложная игра. Но в целом и Иран, конечно же, не хочет войны. Но есть обстоятельства, которые он не может изменить. И если удар будет нанесен по Хизбалле, вот полноценный, так, не та война малой интенсивности, которую мы сейчас наблюдаем, а полноценное вторжение, то у Ирана уже, конечно, шансов остаться в стороне будет мало. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за гэтую экспертызу. Спадарства, з намі на сувязі быў Ігар Семівалос, дырэктар Цэнтру блізкаўсходніх даследаванняў ва ўкраіне. 2000 кіламетраў ад Нямецчыны да ўзбярэжжа Партугаліі. Такую адлегласць за амаль 3 дні пераадолелі ўдзельнікі гонкі на паветраных шарах. Пра такія спаборніцтвы дакладна можна сказаць, што галоўны ўдзел, а не перамога. Шыкоўныя краявіды з борту найлепшых паветраных плыўцоў без каментара. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на наш YouTube канал, ставьте уподобанні и комментуйте. Свободы и миру вам!